Вітаначкі, мінскі монтажны хасла на сувязі. Ёсць у мяне вось такая вось электрычная адвёртка. І ёсць вось такая скрыначка. Здагадайцеся, з чым? Правильно. Батарэечкі на больш павялічаную ёмістасць. А матку божа не открываются. О! Ё-моё. На колькі тут? На 2600 міліампер гадзінаў. А цяпер я паспрабую вось гэта інтэграваць вось у гэта. Ну што, пагналі. Які тут торкс? На 8, напэўна. О! Ну ўсё, там 10 надо павінна было вылезці. Куды вылезці? Бля, ж эту херню надо было снять. Всё. Не, все нормально. Так. Легко. Вось якія вантробы у гэтай адвёртачкі. Вот оно само и разобралось. Ну вось 1500 мАч. Будем менять. Бяром літавальнік. Стол не наш, но портить не будем. Ты сразу датчик отклей. Он, кажется, чехол подпалил. Извините. Ну а цяпер мяняем старую батарэечку, аккумулятор, на новую. Кто-то по батарее азбуку Морзе стучит. Спасите меня. А руки все жирные у кого? У меня. Тут же еще и Сашка. Все, выключаем. Тлушч протерти. Ну все, хай сохне. Ну і все. Тепер засталося тільки собрать усё у обратном накірунку. Забираем, як було. Мінські монтажні хасла на сув'язі. Сьогодні
Ну ўсё, аперацыя прайшла выдатна. За выключэннем таго, што я зламаў кнопку. Цяпер яна не фіксуецца, таму што паглядзеў на Ютубе, якія даставаць, а апынулася так, што даставаць я было не патрэбна. Зламіў, но затое так-то яна працуе. Ад'ё. Адфіксавана. Прайшло 10-3 тыдня і прыехала новая кнопачка, якую я замаўляў у дядзі Аліка. Где она? Ну, доставай. Такая ж? Такая самая. Кому цікава, ось артыкул. И что? Будем лепить что тогда? Вось старая, у яе адломіліся вось гэтыя бакавыя зашчолкі. А вось новая. Ну, будзе смешна, калі я таксама зламлю. О, будзе, да? А не, все нормально. Стало. Да нет. Попробуй. Тискай. Все, закрутил. І як ви зразумелі, ремонт скончены. Ну і тым, хто плануе таксама зрабіць такія ж маніпуляцыі, як і я, будьце уважлівы, гэту кнопку здымаць не патрэбна. Толькі вось гэту, якая пераключае кірунак на закручванне і адкручванне адвёрткі. Ад'ё!